Прывітанне. Маё імя Александр. А працую я ў фондзе добра, дзе мы спрабуем ажыццявіць некаторыя казкі, каб у кожнага добрага чалавека быў шанец зрабіць тое, аб чым ён марыць, у што верыць, каб зрабіць гэты свет трошачку лепш. А сёння я прачытаю таю казку пра дапытлівага вожыка, у якога было шмат пытанняў, але былі і свае адказы. Ён шукаў розныя версіі, а потым ажыццяўляў тое, што хацеў. Дасягнуў тое, што хацеў. Вожык. Казка называецца «Навошта лічыць авечак». У самым звычайным доме на вуліцы імя Ружовай Сыраежкі жыў вожык. Вожык жыў з мамай і татам. І часам на выходны да іх прыязджалі бабулі і дзядолі з далёкага лесу. Як і ўсе дзеці, вожык таксама хадзіў у школу, а пасля школы рабіў урокі. Потым ён хуценька бег у музычную школу, дзе сеньора Вавёрка вучыла яго граць на ядках суніцаў. Вожык часта заставаўся адзін і любіў паразважаць, а калі што забаўнае прыходзіла ў яго галаву, ён адразу хацеў падзяліцца сваімі думкамі і ідэямі. Была пятніца. Тата вяртаўся дадому з работы троху раней. Пакуль ён ішоў дадому, то думаў, чым бы такім прыемным яму заняцца. Можа пачытаць кніжку? А можа паглядзець кіно? А можа спекчы вельмі смачны пірог? З такімі думкамі тата вожык і прыйшоў дадому. Але не паспеў ён пераскочыць ганак, як да яго адразу падбег вожык і пачаў дапытвацца. Тата, чаму калі не можаш заснуць, трэба лічыць авечак? Што? Не зразу зразумеў яго тата вожык. Якіх авечак? Табе задачку пра авечак трэба рашыць? Не, я ўжо рашыў усе задачкі на заўтра. Авечкі, якіх трэба лічыць. А навошта іх лічыць? Ніяк не мог уцяміць тата. Таму што не спіцца. Каму не спіцца? Табе не спіцца? Ды не мне, а ўсім не спіцца. Не ведаю. Мне добра спіцца. Тата, я пра іншае. Чаму вось калі не спіцца, мама кажа, палічы авечак. Ты пра тых авечак. Ну, задумаўся тата, не знайшоў, з чаго лепш адказаў, таму што так прынята. А чаму так прынята? Таму што гэта такая традыцыя. А адкуль яна ўзялася, гэта традыцыя? Адкуль? Аднекуль ж узялася. І ўвогуле, я хачу паспець спягчы пірог з мухаўцаў, пакуль не вярнулася мама, зрабіць ёй сюрпрыз. Дапаможаш мне? Так, дапамагу. А як жа авечкі? Засмуціўся вожык. Нікуды не падзенуцца твае авечкі, а вось мухаўцы могуць сапсавацца. Давай прымем іх і пачнем гатаваць. Ну, добра. Пагадзіўся вожык. Праз гадзіну прыйшла мама. Пірог якраз паспеў спячыся. Мама была вельмі радая. Тата вожык адрэзаў усім па кавалачку, паклаў на зялёную сподачкі і запарыў гарбату з валошак. Усе выйшлі на балкон і пачалі частавацца пірагом. Але мама заўважыла, што вожык нейкі сумны, і запытала: «А што здарылася? Табе не смачны пірог?» Ды не, я проста думаю. Пра што ты думаеш? Пра авечак. А чаму ты пра іх думаеш? Ведаеш, мама, я вось хачу зразумець, чаму калі не можаш заснуць, трэба лічыць авечак. Ты ведаеш? Можа, таму што яны такія пухнатыя, прыемныя і белыя, і калі думаеш пра іх, то адразу хочацца спаць. Можа. Абдумаў маміну прапанову вожык. А тата што сказаў? Запыталася маці. Сказаў, што гэта такая традыцыя нейкая. А ты сам як думаеш? Я думаю, што, можа, раней авечкі былі вельмі цікаўнымі і хацелі шмат пра што ведаць, таму часта разбрыгаліся ў пошуках новых продаў. Аднак, калі іншыя жыхары вёскі ці лесу збіраліся на важнае мерапрыемства, авечкі ўвесь час спазняліся ці ўвогуле не прыходзілі. І трэба было іх увесь час лічыць. І як толькі іх пачыналі лічыць, прыходзіла адна ці две авечкі, і лік даводзілася пачынаць спачатку. І так доўга і лічылі, што ўсе астатнія жывёлы засыналі. Гэта вельмі цікавая версія, пахваліла мама вожыка. Дзякую, але я больш люблю лічыць яблыкі. Здаволена сказаў вожык. Сёння ён разгадаў чарговую загадку і быў вельмі шчаслівы праз гэта. А ты як думаеш? Навошта лічыць авечак? Вось паразважай, палічы авечак і спокай закрывай вочки, абдымай матулю і засыпай. Добрай ночкі.